сегодня не з нами. Граем двух с Леонидом Нарушевичем. Вірші Анжели Багаченка з України. Some verses from Ukrainian poetry translated to Belarusian language tonight. Ліла виходить на сцену ісландського цирку з афішею «Цирк вечної жаноцькості». Водар шафрану лунає у паветры, сярод гледашоў інтэрнэт-тролі, хімеры са школы. Маршам, шаноўныя мілыя госці, пруць кветкі да клеткі, імя дурных успамінаў. Ліла выходзіць з каўпаком на галаве. Конферансье обвяшчае. Упершыню на сцэне, дэбют у жыцці, твар адкрые вечная жаноцкасць. Але ж выстава выставаў даўніны 100гадовай мае касяк і даволі жорсткі. Ліла не цяміць, што ёй рабіць на сцэне з клеткай статусаў, пастоў і рэпостаў. На целе няма караляў берлінавых, нязграбна выпіраюць косці. Але Ліла мае выйти у дадзеным кіраўніцтвам вобразе. Кантракт падпісаны на мільярд гадоў, усе квіткі распраданыя, яшчэ 107 рокаў і 1 дзень таму. Дамовы трэба адпрацоўваць, асабліва даўгія. Вось правілы вечнасці, вось правілы жаноцкасці. Клетку дурных успамінаў сцеражэ шафранавы конь Рым-Цін-Ці. Ліла пытае яго шэптам: «Цін, як мне ўцячы?» Ён маўчыць. Згасае святло. Святло рубаецца, чуваць голас: «Цырк зачыняецца!» Ліла збегла верхам на Рым-Цін-Ці, а людзі дагэтуль кажуць, што вечная жаноцкасць пайшла па яе слядах на жоўтым коні.